Ну вось тады і атрымліваецца, што гэтае разважанне з нагоды спадчыны таго супольнага дзеяння, якое з'ядноўвае нас цяперашніх з нашымі продкамі, з нашымі сваякамі па крыві, гэта тое, што з'яўляецца гэтым адвечным клопатам, адвечнай працай думання, перажывання, снення і выяўлення гэтай самай радзімы. Ну, у нечым такое змяшчэнне выабражання і рэчаіснасці. Ну, вось, прынамсі, у мяне такая паўстала інтэрпрэтацыя, калі так прыладкоўваць нейкія вобразы з таго, што нам знаёма з гайдэгерскага разбору. Тут, магчыма, зразумела, ёсць нейкія нацяжкі, і, магчыма, не заўжды гэта аўтэнтычна тое, што Гайдэгер казаў у адпаведных мясцінах адбору Гёльдерліна. Ну, але, як на маю думку, вельмі блізкі сапраўды матэрыял, каб вось гэтыя асацыяцыі маглі паўставаць. Ну, не ведаю, праўда, наколькі я вас нечым пераканаў гэтай сваёй інтэрпрэтацыі. Мяне так, калі мяне не пераканалі, дык узбагацілі, так. Я вось проста пра параўнанне спадчыны Купалаўскай і Гёльдерліна. То бок, вось для мяне ўсё ж гэта былі две такія розныя экзістэнцыяльныя такія сітуацыі, калі чалавек знаходзіцца на спадчыне і кажа пра яе, калі чалавек вяртаецца на яе, то есть калі ён троху, то есть магчыма, так, сітуацыі у экзістэнцыйным плане можа і не зусім не супадаючыя. Адна справа, здаецца, вяртанне Гёльдерліна у родную Швабію проста пасля нейкіх, фактычна, гастарбайтэрства, калі ён паехаў у Швейцарыю займацца школьным настаўнікам. А іншая справа разважанне паэта, які пачувае свой клопат, нейкую сваю трывогу і цяжар у звязку з магчымасцю як выканання самых смелых ягоных мараў, так і невыканання таго, што сапраўды гэты край з занядбанасці выйдзе ў нейкі такі росквіт і стане краем, які ён можа назваць у поўным сэнсе родным. Хаця вось у выпадку Гёльдерліна таксама ж не ўсё так проста. Верш Гёльдерліна напісаны на пачатку 19 стагоддзя, калі Нямецчына яшчэ ізноў-такі не была нейкай дзяржавай па вялікім рахунку. Хутчэй існавалі такія малыя радзімы, як Швабія, ці Прусія, ці не ведаю, Баварыя. Тыя малыя радзімы, якія давалі чалавеку адчуванне блізкасці, атаясамлення з імі, але тым не менш не давалі яшчэ, магчыма, таго адчування, якое нараджаецца ў немцаў пасля аб'яднання гэтых малых радзімаў у нейкую вялікую радзіму Нямецчыну.
І гэта таксама можна ж разглядаць тады як вось гэтае прадбачанне, прадчуванне таго, што станецца з нямецчынай пасля. Ну, прынамсі, у Гайдгера гэты матыў там прасочваецца, калі ён разважае пра агульны нямецкі скарб і пра тое, што Ёльдер не проста швабскі паэт, не проста той, хто распавядае вось пра нешта там краёвае, зусім тутэйшае. Таму, канешне, гэта не параўнальныя ў нечым сітуацыі, а з іншага боку, ну, цалкам магчыма пабачыць нейкія такія сэнсавыя паралелі, прынамсі, што да вобразу радзімы і таго, што фактычна і там дае вяртанне. Проста ў адным выпадку гэта такое фізічнае вяртанне, вяртанне падарожніка на сваю зямлю, якое Гайдгер перакруціў фактычна ў метафізычнае вяртанне. Калі вярнуцца, гэта не проста перанесці свае косці з аднаго месца на іншае. Гэта яшчэ і вярнуць сваю душу, фактычна, у гэты стан. У Купалы ж фактычна таксама сітуацыя вяртання, такого духоўнага вяртання. Вяртання праз прыўлашчанне сваёй спадчыны. Бо прыўласціць спадчыну – гэта вярнуцца да каранёў, вярнуцца да вытокаў, вярнуцца да радзімы. Як можна прыўласціць спадчыну таму, хто не верыць у сваю спадчыну? Калі вы не ўважаеце сабе беларусам, што вы будете тут вяртаць? Вы нават не будете задумвацца пра нейкую спадчыну, якая вас тут можа чакаць. Для таго, каб яе вярнуць, прыўласціць, трэба спачатку сабе знайсці шлях да вось гэтага вяртання. Таму тут таксама можна знайсці такой паралель. Вось гэты экзістэнцыйны выбар, мне падаецца, ну, магчыма, яго няма ні ў Купалы, ні ў Гёльдера, ці, магчыма, для іх не ідзецца нават пра такі выбар, але ж мы можам казаць пра такі выбар, што калі мы адыдзем ад гэтай схемы, што гэта толькі пытанне паэта, ну, ці мы возьмем за правду, што, напрыклад, ну, умоўна кажучы, там, любы чалавек, будь-які чалавек, там, у пэўным сэнсе, там, ці паэт, ці філосаф, і гэты выбар, ці прыняць гэтую спадчыну і ўзяць на сябе гэты клопат, ці адмовіцца ад яе. Таксама, мне здаецца, вельмі істотны, магчыма. То бок яшчэ да гэтага клопату ёсць пытанне, ці браць на сябе гэтую адказнасць, ці гэта вось цяжар гэтай спадчыны, цяжар часу, наколькі гэта увогуле можа быць скарбам. І, магчыма, там у 18-м годзе гэта было пытанне таксама ў сэнсе таго, што гэта была, напрыклад, кастрычніцкая рэвалюцыя і такая лінія, што на тое, каб, умоўна кажучы, адмовіцца ад усяго, ад мінулага і будаваць усё зноў. Зараз гэта, магчыма, ідзе такая дыхатамія, ці ісці вось у гэтую плыню глобальнага, глобалісцкага дыскурсу, постмадэрновага, ці гэта нешта кансерватыўнае.
Ну, вы ставіце шмат такіх глобальных пытанняў насамрэч. Ну, вось калі памятаеце, напрыклад, у Гайдегера з ягоным разборам Гёльдерліна было развядзенне. Ёсць клопат паэты, а ёсць клопат ягоных суайчыннікаў. І гэты клопаты розныя, таму што паэт клапоціцца па тое, каб даць слова вось гэтаму блізкаму, роднаму, а суайчыннікі клапоцяцца па тое, каб не занядбаць гэтае прадумванне гэтага слова, каб гэтае слово не пагучала упустую, парожня. І таму іхны клопат зусім розны. Паэт мусіць вось, рабіць агледзіны, ну, калі пераносіць на выпадак купалу. Ён мусіць увесь час абуджаць гэты самы ўспамін. Ён мусіць даваць голас гэтай самай зямлі, а ўжо іншыя, хто чытае гэтага паэта, хто слухае гэтага паэта, мусіць альбо браць сабе гэтую спадчыну, альбо ад яе адмаўляцца, альбо прымаць на сабе гэты скарб, альбо не прымаць. А скарб гэта рэч такая, што гэта не абавязкова, ну, скажем так, бяспечная рэч. Валоданне скарбам гэта заўжды рызыка. Калі вы валодаеце скарбам, вас могуць абрабаваць і нават забіць за тое, што вы проста валодаеце нейкім скарбам. І тое, што вы маеце сваё роднае, як тое, што вас падтрымлівае ў жыцці, гэта адпаведна можа зрабіць гэтае роднае для вас скарбам. Тым неацанімым скарбам, які нельга ацэньваць проста ў манеце ці ў нейкіх іншых каштоўнасцях. І калі вы гэта завалодаеце гэтым, калі гэта зробіце сваёй маёмасцю, то гэта для вас будзе крыніцай вялікага сілкавання, але, магчыма, і крыніцай вялікай пагрозы, бо за скарб, магчыма, давядзецца змагацца, яго, магчыма, давядзецца там нават з цаной сваёй крыві адстойваць. І як кожны скарб, гэта такая справа двухбаковая, амбівалентная. Адзінае, вось нам, в прынцыпе, ўжо даводзіцца сённяшняе наша паседжанне сканчваць, бо час нас ўжо скончыўся фактычна, мы ўжо і так трохі пераседзелі, чым звычайна сядзім. І адзінае, што я бы хацеў неяк падсумаваць тое, што вось мы рабілі, ну і паспрабаваць нейкі такі свой маленькі рэцэпт таго, што я б пабачыў за гайдгерскім падыходам. А вы бы, можа, пра гэта прадумаўшы на пачатку наступнага занятку нашага, альбо з гэтым пагадзіліся, альбо дадалі нешта сваё, магчыма, нават зусім альтэрнатыўнае. Вось як я бачу гэта, у тым ліку, заходзячы з таго досведу уласнай інтэрпрэтацыі, які я рабіў для гайдгерскага прыкладу. Вось гэта экзістэнцыяльная манера інтэрпрэтацыі, яна мае на ўвазе перадусім не толькі пошук экзістэнцыяльных матываў, хаця гэта, ну, насамрэч тое, што кідаецца найперш у вока, але і прасочванне перадусім таго, што сапраўды не тое быццё асобнага чалавека, ну, як на самым пачатку правильно заўважылі, быццё асобнага чалавека з быццём у больш шырокім сэнсе, з быццём іншых людзей і з быццём як быццём усяго, што чалавек атачае, як быццём усяго наогул. І адпаведная гэтая повесць, якую чалавек мусіць знаходзіць праз гэтай паэтычнай ці іншай формы выражэння, яна
павінна раскрываць для чалавека не проста ну, нейкі такі быццёвы характар гэтай сувязі і тое, што чалавек з нечым звязаны. Але, на мою думку, яна мусіць вынаходзіць, адкрываць для нас нейкі яшчэ маральны абавязак ці непазбежнае маральнае адчуванне, маральную повязь. У тым сэнсе, што проста ігнараванне ці прызнанне гэтай сувязі чалавека з чымсьці быццёвым, з чымсьці, што звязвае яго з іншымі і з светам, гэта звычайна яшчэ і накладанне на сабе пэўнай адказнасці. Адказнасці за тое, што я альбо прымаю, і тады я мушу аб гэтым клапаціцца, я мушу аб гэтым дбаць, думаць і нейкім чынам адсочваць. Альбо, калі я гэта ігнарую, я свядома абрываю сялякую сувязь і, наадварот, імкнуся да нейкай самаізаляцыі і ад адсутнасці якой любя абавязковасці, якой любя адказнасці за тое, што адбываецца наогул вакол мяне ці са мною. І па сутнасці спроба гэтай экзістэнцыяльнай інтэрпрэтацыі гэта спроба знайсці гэтую сувязь з быццём і свой гэты маральны абавязак ці маральны доўг, які чалавек мусіць сплаціць гэтаму быццю. А ў чым ён ужо будзе аставацца, гэты доўг, і ў чым будзе знаходзіцца гэтая сувязь, гэта па сутнасці ёсць зместам гэтай інтэрпрэтацыі. Ну, фактычным напаўненнем. Ну, ці тое праз вобраз радзімы, ці тое праз вобраз спадчыны, праз вобраз таго, што для чалавека можа стацца вонкавым найменнем гэтай самай сувязі. Але галоўнае, што гэта сувязь з быццём і маральная маральны доўг, маральная повязь. Вось гэта тое, што мне падаецца асноўным для вось такой экзістэнцыяльнай інтэрпрэтацыі. Вы, калі ласка, таксама можа пра гэта паразважайце вось з нагоды таго, што мы рабілі і што яшчэ раз можна перачытаць у таго ж Гайдэгера. Калі там нас Александр будзе пераглядаць, глядзець зараз, ну, хутчэй пераглядаць, зараз жа няма онлайн-трансляцыі, магчыма, ён таксама далучыцца да гэтага абмеркавання ці праз форум, ну, калі ў яго таксама ёсць нейкая свая інтэрпрэтацыя. Ці на наступным занятку з нейкім таксама такім рэфлексіяй і рэакцыяй на тое, што я напрыканцы правёў як нейкую такую развагу над сутнасцю экзістэнцыяльнай інтэрпрэтацыі. То бок заданне гэта паразважаць наконт сутнасці экзістэнцыяльнай інтэрпрэтацыі, таго, што я казаў, ці што вам падалося зрэшты-рэшт у выніку вашых разважанняў. А па-другое, тады я на наступны раз прапаную не паглыбляцца больш у вось гэтую гайдэгерскую версію інтэрпрэтацыі, а ісці далей і взяць тады для аналізу, ну, паколькі мы вось так вось все назад у часе рушым, взяць для аналізу класічную такую версію герменэўтычнага падыходу, як шлейермахераўскую версію.
Дзеля чаго я прапаную вам яшчэ пазнаёміцца з кавалкам ягонай працы, ну дакладней фрагментаў ягоных нататкаў пра герменэўтыку, каб мы таксама маглі стварыць для сабе нейкае ўражанне таго, што ёсць інтэрпрэтацыя ў дусе Шлейермахера. І пасля ўжо гэта паспрабаваць неяк, можа, на нейкім прыкладзе ужыць ці скарыстаць. Таму вось два задання: наступная рэфлексія і чытанне. А што чытаць? Чытанне я вам задам праз форум, напишу дакладней, дзе спасылка на вось гэтыя фрагменты. Вось, ну а рэфлексія адпаведна таму, што мы ўжо тут рабілі. На сёння гэта ўсё. Дзякуй вялікі за нашу сустрэчу. І да наступнага разу.